Добрый вечер, сябры. Працягваем жывы эфір Белсату і зараз аналітычная праграма «Размова». З вами Віталь Цыганкоў. Беларускія нелегітымныя ўлады ў сакавіку гэтага году прызналі экстрэмісцкай кнігу «Беларуская нацыянальная ідэя». Вядома, магчыма, ім хацелася бы прызнаць экстрэмісцкай не толькі кнігу, але і саму беларускую ідэю. Дарэчы, як і беларускую незалежную журналістыку, з якой яны так зацята змагаюцца. Пра свабоду прэсы і свабоду думкі пагаворым сёння ў варшаўскай студыі «Размовы» з адным з аўтараў кнігі «Беларуская нацыянальная ідэя», неаднаразовым лаўрэатам прэміі «Баш», журналістам Еўрарадзіо Змітром Лукашуком. Зміцер, добрый вечар. Прывітанне. Дзякуй, што далучыліся. Ну і раскажыце нашым гледачам, як это так напісаць кнігу, сабраць інтэрв'ю вядомых людзей, якія выказваюцца пра нацыянальную ідэю, і ў выніку, каб гэтую кнігу прызналі экстрэмісцкай. Што трэба зрабіць, каб кнігу сённяшнія ўлады прызналі экстрэмісцкай? Ну, ведаеце, трэба для гэтага спачатку вельмі шмат працаваць, зрабіць вельмі шмат праграм, дапытаць вельмі шмат людзей, якіх дастаткова некаторых цяжка выцягнуць на размову. Ну і прымусіць, да прыкладу, скажем, філосафа Мацкевіча или там культуролага Чарняўскую расказаць, як гатуецца выбухоўка, которые потым будуць падрываць аб'екты грамадзянскай альбо вайсковай інфраструктуры і ўкласці гэта ўсё ў кнігу. Я зараз жартую, але калі пачытаць... Такі чорны сарказм, я б сказала, па сённяшняй сітуацыі. Ну так, справа ў тым, што калі пачытаць гэтую вось пастанову ці высновы, якія выдала камісія адмысловая, якая нібыта чытала гэтую кнігу, то там ось гэта ўсё і пералічана, што яны знайшлі там праявы экстрэмізму, што там сцвярджаецца, што беларусы гэта вось белая косць, яны лепшыя за ўсе астатнія нацыі, што там утрымліваюцца вось гэта, пра што я і казаў, рэцэпты прыгатавання выбухоўкі. Скажыце шчыра, можа быць, проста вся справа в гэтых неправільных колерах, бел-чорна-белый, ці, думаеце, яны сапраўды ўчытваліся ў змест? Я сумняюся, што яны ўчытваліся ў змест, судзячы па тым, як яны ўсё яшчэ не могуць ніяк, ну гэта, конечно, даволі больш складана, чым вось нашу кнігу, але пачытаць кнігу Бахарэвіча «Сабакі Еўропы», але, наколькі я ведаю, да гэтага часу так і не прачытала гэтая камісія яе, але сапраўды ёсць некалькі фактараў, якіх па сённяшнім дні дастаткова, каб кнігу прызнаць экстрэмісцкай, каб у назве прысутнічала беларуская і нацыянальная словы. Ну, ідэя яшчэ вот так вот, можа быць, можа не быць, але беларуская і нацыянальная для сённяшняй улады гэта ўжо нешта вот такое апрыоры варожае. І, безумоўна, колеры, вось гэтыя скамечаныя паперкі, выкладзеныя, як там это яны называлі, колеры неправільныя, там экстрэмісцкі падбор колераў. Што вось гэтага дастаткова, таму што насамрэч гэта кніга, яна пісала, гэтыя праграмы, якія ўвайшлі ў гэтую кнігу, яны пісаліся задоўга да падзеяў 2020 года. Гэта вынік 3 гадоў, ну амаль 3 гадоў працы да 2020 года. Гэта той час, калі і беларускае грамадства не асабліва разважала на тэму сваёй беларускай там самаідэнтыфікацыі, пра нейкую там вот беларусы мы не беларусы, гісторыя, вот это вот все гэта беларускае грамадства ў шырокім сэнсе гэтага слова цікавіла, ну, досыць мала, па праўдзе, па шчырасці, скажам. І таму ўсе гэтыя размовы, яны былі вельмі цікавыя, але вот як мы жартавалі з маім суаўтарам, філосафам Максімам Гаруновым, што мы разглядалі і спрабавалі шукаць, вот гэтая нацыянальная ідэя на той момант яна была як ружовы помній у сферычным вакууме. Вот глядзіш на яе вот так вот, ой, як прыгожа. Может быть, в рамках дискуссии все-таки вот вы сказали, что для уладу это была такая ворожая сама идея, сама слово белорусское национальное, але мы памятаем, як Лукашенко некалькі разоў даваў заданні там цэлым інстытутам распрацаваць беларускую нацыянальную ідэю, і яны нібыта нешта распрацоўвалі яшчэ ў нулевых годах, потым у 10-х. Ён все гэта адкідаў, казаў неправільна, давайте працуйце далей, а потым, відаць, і на гэта закрыў ужо сялякі інтарэс.
то вось просто наша, скажем, ідэя, якая выкладзена ў гэтай кнігі тых аўтараў, яна не супадае з тым, што ўлада мае на ўвазе патэнцыяльнай ідэі, ці просто сапраўды зараз в 2020 годзе іх уже само гэта спалучэнне словаў раздражняе? Само спалучэнне словаў раздражняе, таму што, як вы заўважылі, калі раней улада не любіла ўсё беларускае, і вот это вот нацыянальнае, але рабіла выгляд, што ну трэба там пазаігрываць, ці можа быць кпіну якую-нибудь вось заігрываннем з беларускай. Вышыванку можна Макея апрануць. Макей выходзіць у вышыванцы і такі нібыта намёк Маскве. Там нешта праводзіцца такое вот беларускае, там ці яшчэ што. Гэта намёк захаду, што паглядзіце, у нас жа ж тут вот шануецца, ўсё такое. А насамрэч яны ніколі гэтага не любілі, не шанавалі, это ўсё ім было чужаніца, як спяваў свой час Уліс, для іх это ўсё было. Ведаеце, мець беларускі пашпарт, это не значыць быць беларусам. І быць прэзідэнтам Беларусі, это не значыць быць кіраўніком нацыянальна арыентаванай дзяржавы. Ну вот вы собрали столькі ідэяў, і памятаю, калі вы мяне запрашалі, і я выказаў, што калі коротка трэба, то моя асноўная нацыянальная ідэя гэта свабода для беларусаў. Якія яшчэ былі галоўныя такія, калі коротка ідэі, і што вот вашы статыстычныя такі падлік? Якая все-таки ідэя пераважала сярод вашых, прынамсі, гасцей, удзельнікаў гэтай кнігі? Я хацеў бы адзначыць, Віталь, што, ну, можа быць, у выпадку з вамі нічога не змянілася пазней ці раней бы я вас запрасіў, але вы былі ў нас на праграме пасля падзеяў жніўня 2020 года. Пасля таго, як грамадства у пераважнай большасці абудзілася, можа быць, зацікавілася вот этой вось беларускасцю, з гонарам пачало гаварыць Беларусь, і іншыя каштоўнасці сталі для іх у прыярытэце. Той час, калі пісаліся гэтыя праграмы, вот я сказаў, гэта большасць не цікавіла, і тут былі мары пра тое, што Беларусь будзе жыць, што яна адродзіцца, што вось трэба паважаць сваю гісторыю, спадчыну, мову, культуру. Вот я просто там асноўныя, ну там скажем, Зміцер Дашкевіч. Жыве Беларусь, вось два словы, і гэта нацыянальная ідэя. Зінаіда Бандарэнка. Адно слово, мова, гэта наша нацыянальная ідэя. Там ці Адам Глобус, барані сваё, Беларусь. Так патлумачце, што, па-вашаму, змянілася пасля 20-го? Стала больш радыкальным это ўспрыняцце? А пасля 20-го, ведаеце, мы зараз рыхтуем да выдання другую кнігу, працяг гэта, і калі гэта была беларуская нацыянальная ідэя, вот просто такая вот мара, то працоўная назва наступнай кнігі, і я, дарэчы, можа быць, дзесьці падказала нам Ганна Севярынец, будзе, я так думаю, такой беларуская нацыянальная ідэя на маршы. І сапраўды вельмі шмат змянілася. Я ўжо казаў, што іншыя каштоўнасці выйшлі на першы план для пераважнай большасці беларусаў. Гэта тая ж самая свабода, пра якую казалі вы. Гэта тое ж самае, што вяршынства права, гэта дэмакратыя, гэта вярнуць сабе сваю краіну. Вось можна, ў прынцыпе, гэта зараз вынесці асноўная тэза, што якая ідэя перад людзьмі стаіць зараз. Вярнуць сабе сваю краіну, у якой мы будзем гаспадарамі, мы будзем вырашаць, як яна павінна далей развівацца, рухацца, змяняцца, і мы павінны нешта рабіць для таго, ад нас залежыць, якой гэта будзе новая, іншая наша Беларусь. Вот гэта. А вот астатняе все вельмі важнае. То есть людзі кажуць, што тая ж самая гісторыя, мова, культура, гэта ўсё ў падмурку, на гэтым базуюцца все наши мары пра новую Беларусь, але на дадзены момант тут менавіта гэтая. Ці былі моцныя адрозненні, бо вы сабралі у сваіх герояў самых розных людзей і паводле прафесію, нават паводле этнічнага паходжання грамадзян Беларусі самых розных нацыянальнасцей, як это называецца, і в тым ліку самых розных, ну, больш-менш розных
палітычных пазіцый, адны больш радыкальныя, адны больш кансерватыўныя, іншыя больш ліберальныя. Вось, але в гэтым пытанні вы адчуваеце нейкую тую самую еднасць, якая робіць нас чымсьці адзіным? Ці былі такое рознагалоссі, што часам грамадзянін А з грамадзянінам Б гаворыць зусім пра рознае? Ведаеце, былі розныя абсалютна сітуацыі, калі і гаварылі пра рознае, нібыта на пачатку. Ці ўвогуле людзі прыходзілі на праграму з рашуча настроены. Зараз я вам дакажу, што ніякай нацыянальнай ідэі нам не патрэбна, і ўвогуле это ўсё ересь. Мінулага стагоддзя. Да, а выходзілі, сфармуляваўшы сваю нацыянальную ідэю, ці па выніку паразумеўшы, ці па выніку прыйшоўшы, разумееш, все асноўныя гаварылі пра тое, што мы беларусы. І трэба прызнаць гэта, прыняць гэта і лічыць гэта гонарам. І з гонарам да сваёй радзімы, з любоўю да сваёй радзімы рабіць сваю справу на карысць Беларусі. Другая частка нашай размовы хацелася паговорыць пра журналістыку. Мы з вами пра тую ж нацыянальную ідэю гутарылі в студыі Еўрарадыё у Менску. Зараз мы гутарым варшаўскай студыі Белсата. Я вельмі спадзяюся, што наша размова ў тым ліку войдзе ў другую кнігу. Але сэнс тым, што зараз мы вымушаны гаварыць тут за мяжой. І як ввогуле паўстае гэта пытанне, ці магчыма сёння беларуская журналістыка з-за мяжы, ці не зменшыцца, ці не пагоршыцца якасць беларускай журналістыкі, калі вельмі многія вымушаны з'ехаць, а тыя, хто там знаходзіцца, вымушаны, конечно, сыходзіць з пэўных абмежаванняў цэнзурных, самацэнзурных, проста каб не сесці, а не ад таго, што нейкія маральныя там перашкоды, проста каб не сесці. Як беларуская журналістыка, па-вашаму, можа існаваць в такіх умовах? Я спадзяюся, што, ведаеце, я зараз шмат ад каго чую абсалютна людзей розных прафесій, пачынаючы ад журналістаў тых самых і заканчваючы музыкантамі, якія кажуць пра тое, што ўсё гэтае выпрабаванне, ведаеш, як у той прымаўцы, што нас не забівае, то робіць нас мацней. Так і ў гэтым выпадку журналістыка, наадварот, яна становіцца больш яскравай. Шукаюцца новыя магчымасці, новыя сродкі данясення інфармацыі. Да, перад намі стаюць новыя выклікі. І самы першы выклік гэта тое, што мы шмат кажам, калі кажам пра звычайнае грамадства, што стала зразумела, на чыім ты баку. На светлым ці на цёмным. А журналістыкі зараз патрабуюць. У прынцыпе, таксама, каб яна дзесьці, можа быць, адмовілася ад свайго галоўнага прынцыпа нейтральнасці, ці, можа быць, падачы праверенай інфармацыі, а тое, пра што кажуць прапагандысты на БТ, што больш няма журналістыкі, што засталіся толькі байцы фронта, і мы павінны быць альбо за гэтых, альбо за гэтых. Так вось не, гэта ідзе такое выпрабаванне. Я просто лічу, што маральная пазіцыя чалавека канкрэтнага, калі ён аддзяляе добро і зло, не перашкаджае яму быць прафесіяналам. Так, безумоўна. І зараз ідзе такое выпрабаванне на тое, каб застацца прафесійным журналістам, калі трэба выслухоўваць абодва бакі, калі не трэба відавочна станавіцца на чысці бок. Чаму на Захадзе, скажем, журналістыка ёсць такая забарона быць сябрамі? Ой, яна таксама шмат змянілася, заходняя журналістыка, трошкі в этом сэнсе. Не так проста ўсё. Но у любым выпадку, безумоўна, ёсць складанасці. Але шукаюцца новыя шляхі. Дзякуй Богу, новыя тэхналогіі даюць магчымасці дайсці. Заблочылі сайт, мы выйдзем да нашага слухача праз сацыяльныя сеткі, праз Telegram, праз, я не ведаю, TikTok, праз YouTube. Не даюць магчымасці атрымаць інфармацыю з адной крыніцы, мы атрымаем яе з другой. Вот свой час шмат казалі пра так званую грамадзянскую журналістыку, калі паступаюць інфармацыя ад звычайных грамадзян, якія што-то ўбачылі, якія
паслалі тое ж відэо, сваё сведчанне. Наколькі можна давярацца менавіта гэтай частцы, бо мы ніколі не ведаем, хто гэты звычайны грузін. Ну, калі ёсць кадры, якія кажуць самі за сябе, але часам трэба ведаць абставіны гэтых падзеяў. І немагчыма так цалкам даверыцца, уже сколькі было такіх непрыемных сітуацый, калі журналісты пракалывались на этом. Да, безумоўна. І таму ёсць такая сітуацыя, когда гоняцца за лайкамі, так бы мовіць, за праглядамі, за прачытаннем, і гэта можна зразумець. Рэдакцыі, я не ведаю, у нас такая пазіцыя, што мы ніколі не імкнемся толькі схапіць, не праверыўшы, не паглядзеўшы, што там, як, адкуль, абы першымі паставіць, альбы зарабіць болей праглядаў. Тая ж самая сітуацыя, калі гэта праўладны блогер, выскочила яго прозвішча, запісаў там слёзнае відэо з аўтамабіля пра тое, што ён расчараваўся зараз у гэтай Голікаў прозвішча, і там я там гатовы ўсю праўду расказаць. Я памятаю просто, трэба ж клікаць там у эфір, давайте, все зробім. І паклікалі. Паклікалі, но не мы. Да, некаторыя паклікалі. Но не мы. Я просто памятаю... Аказалася, што это розыгрыш. Да, Голікаў цягам 2 ці 3 апошніх гадоў неаднаразова, там настойліва шчаміўся, каб мы яго заклікалі в эфір. Разумеючы гэта, я не спяшаўся. І так шмат у чым. Гэта прафесіяналізм. Не трэба заўсёды гнацца за праглядамі. Не трэба мало праглядаў у культурніцкай нейкай праграмы, ці, не ведаю, якой іншай праграмы, давайте яе выкінем. Трэба думаць пра тое, што журналісты гэта яшчэ людзі, якія займаюцца адукацыяй сваіх гледачоў. І гэтак далей. Таму я спадзяюся, што журналістыка выжыве, што журналістыка стане яшчэ больш прафесійнай. І я вельмі спадзяюся, гэта маё пажаданне тым журналістам, тым, я не ведаю, менеджерам ад журналістыкі, ад СМІ і ўсім астатнім. Падумайце пра новыя фарматы і новыя, можа быць, якія-небудзь СМІ, медыа, праекты. Зараз столькі людзей. Працуйце. Дзякуй, Зміцер. Пра лёс беларускай журналістыкі, пра лёс беларускай нацыянальнай ідэі мы гаварылі з журналістам Еўрарадыё Змітром Лукашуком. З вамі быў Віталь Циганкоў. Заставайцеся з Белсатам.